Сярэдні бал з'яўляецца дужа спрэчнай статыстыкай для выкарыстання ў сферы адукацыі, бо ён мае істотныя абмежаванні і самастойна, адасоблена ад іншых спосабаў, яго выкарыстоўваць нельга. Ну, як нельга? Выкарыстоўваць можна, але ў гэтым дужа мала сэнсу. Так, адзнакі, з якіх складаецца сярэдні бал, малююць. Яны вельмі неаб'ектыўныя. Іх завышаюць і заніжаюць, іх ставяць за паходы ў тэатр і на хакей, а не за акадэмічныя поспехі. Але давайце на наступныя 10 хвілін уявім, што за гэтымі лічбамі сапраўды стаіць тое, дзеля чаго сістэму адзнак распрацоўвалі першапачаткова. То бок гэтыя лічбы ацэньваюць веды і навыкі. З гэтым уяўленнем мы звернемся да ўжо вядомага нам даследавання ІПМ 2018 года. Мы прымаем адпаведнасць аднаго бала атэстата за 10 умоўных адзінак ведаў. У такім выпадку агульная колькасць ведаў і навыкаў, якая прыпадае на выбарку з 1000 чалавек, роўная 75 тысячам. У такім выпадку, размеркаваўшы некаторую колькасць ведаў і навыкаў паміж вучнямі, калі сістэма адукацыі з'яўляецца справядлівай, кожны з вучняў атрымаў бы 75 умоўных адзінак ведаў. Ці на кожны дэцэль прыпадала б 10% ад агульнай колькасці. Па факце мы бачым, што ніжняму дэцэлю належыць амаль у два разы менш умоўных адзінак ведаў, чым верхняму. У абсалютным выражэнні гэта выглядае так. Ніжні дэцэль недаатрымлівае 2300 умоўных адзінак ведаў, а верхні дэцэль атрымлівае 2350 адзінак ведаў звыш нормы. Мы назіраем сітуацыю, якая ў эканамічных даследаваннях называецца канцэнтрацыя капіталу. Калі верхнія 10%, у нашым выпадку 10% па атэстаце, валодуюць той жа колькасцю умоўных адзінак ведаў, як і ніжнія 17%. Прычым у буйных гарадах гэтая канцэнтрацыя яшчэ большая. З пункту гледжання грамадства, якое плаціць падаткі на ўтрыманне дзяржавы, пры дапамозе атэстата сістэма адукацыі дае справаздачу, наколькі паспяхова атрымалася выканаць сацыяльную дамову. У нашым выпадку, наколькі ўдалося даць кожнаму магчымасць быць адукаваным. І цікавіць нас у гэты момант мусіць не прахадны бал ва ўніверсітэт, а колькі выпускнікоў не атрымала гарантаванага ўзроўню адукацыі, хаця іх бацькі плацілі тыя ж падаткі, што і ўсе іншыя. І калі мы глядзім на сярэдні бал як на справаздачу, то цалкам слушным выглядае патрабаванне Міністэрства адукацыі кожны год павышаць сярэдні бал. Яно стварае падручнікі, нарматыўныя акты, рыхтуе настаўнікаў, робіць усё магчымае, каб сярэдні бал мог дасягнуць 10. Гэта бы сведчыла пра ідэальнае выкананне сацыяльнай замовы. Разважаючы ў паняццях нашай метафары, атрымліваецца, што міністэрства на кожную 1000 вучняў вылучае 100 тысяч умоўных адзінак ведаў. І пасля размеркавання кожны з вучняў мае магчымасць атрымаць 100 з іх. Але па факце мы бачым, што вучні атрымалі толькі 75 тысяч, а не 100 тысяч. Узнікае шэраг лагічных пытанняў. Куды школы падзелі 25 тысяч адзінак ведаў? Хто нажываецца за кошт грамадства? І чаму некаторыя вучні атрымалі свае законныя 100 умоўных адзінак ведаў, а некаторыя ледзь урвалі 40? Адказаць на гэтае пытанне нейкім прыязным чынам немагчыма. Непрыемнасць адказу на гэтае пытанне заключаецца ў тым, што больш адзінак ведаў сканцэнтравана ў вучняў, якія паходзяць з больш заможных сямей. Не толькі ў фінансавым, але і ў культурным, сацыяльным плане. Гэта можа сведчыць пра дзве абсалютна непрымальныя з пункту гледжання грамадскай дамовы тэндэнцыі, якія адрозніваюцца толькі маштабам праблемы. Першае. Не маючы магчымасць паставіць вышэй за 10, школы не дадаюць вучням з бедных сямей некалькі адзінак ведаў і тым самым аддзяляюць іх ад вучняў з багатых сямей яшчэ да таго, як тыя збяруцца вырашаць сваю прафесійную будучыню. Другая. Сістэма адукацыі ў прынцыпе не спраектавана для таго, каб спрыяць сацыяльнай мабільнасці, а толькі для таго, каб падтрымліваць існую сацыяльную іерархію.
Калі вучань прыходзіць у першы клас і дэманструе нейкі ўзровень ведаў і ўменняў, які дазваляе нам размясціць яго на нейкай сацыяльнай прыступцы адносна равеснікаў, мы можам з высокай дакладнасцю прагназаваць, што ён застанецца на гэтай жа прыступцы да канца школы. Падыходзячы к заканчэнню школы, вучні, пазбаўленыя прывілеяў, цалкам усведамляюць, што яны не змогуць канкурыраваць з прывілеяванымі вучнямі. У сваю чаргу, прывілеяваныя вучні разумеюць, што яны будуць канкурыраваць выключна паміж сабой. Грамадзянам з ніжніх сацыяльных слаёў не мае сэнсу аплочваць існаванне сістэмы адукацыі ў тым выглядзе, як цяпер, бо іх дзеці ў выніку ўсё роўна будуць займаць такое ж нізкае становішча, як займалі яны самі. Наадварот, грамадзянам з высокага сацыяльнага слоя ёсць сэнс аплочваць існаванне сістэмы адукацыі, бо ён гарантуе захаванне гэтага высокага статусу для іх дзяцей. Сістэма адукацыі стрымлівае ці недастаткова падтрымлівае развіццё значнай часткі сваіх выпускнікоў і ў выніку марнуе ад 25 да 50% штогод чалавечага патэнцыялу. Калі б у Беларусі былі адкрытыя безасабовыя дадзеныя паводле атэстатаў, мы б змаглі ацаніць, ці з'яўляецца выкладанне некаторых прадметаў больш ці менш справядлівым, ці існуе ўвогуле няроўнасць на гэтым узроўні. Мы б змаглі вызначыць, ці ёсць справядлівасць у выкладанні розных прадметаў у розных мясцовасцях, ці залежыць у выніку справядлівасць ад катэгорыі, стажу і падрыхтоўкі настаўніка і многае іншае. Такія ж разлікі можна было б правесці і для статыстыкі цэнтралізаванага тэсціравання, але ні атэстатаў, ні статыстыкі ЦТ у агульным доступе няма. Гэта спрыяе развіццю фантазіі і інтуіцыі і абмяжоўвае наша рэальнае разуменне стану адукацыі, а таксама абмяжоўвае магчымасць грамадства ўплываць на яе.